Такое паняцце, як ахова працы, будзе актуальна заўсёды ў любым грамадстве. За ім стаіць здароўе і нават жыццё чалавека. Беларусь і Расія будуюць саюзную дзяржаву, і на сёння паміж краінамі ідзе актыўны абмен працоўнымі рэсурсамі ў розных галінах вытворчасці. Главное – это, конечно же, повышение культуры охраны труда в наших странах и обмен опытом, совершенствование законодательства, потому что процесс совершенствования законодательства идет как в Беларуси, так и в России. У нас сейчас проект Трудового кодекса, проект закона об охране труда находится в Палате представителей, он рассматривается. В России тоже много делается в этом направлении, поэтому, конечно, совершенствование нормативно-правовой базы – это одно из основных направлений нашего диалога. За 20 гадоў будаўніцтва саюзнай дзяржавы шмат чаго зроблена ва уніфікацыі нацыянальных заканадаўстваў у галіне аховы працы, але застаюцца і пэўныя пытанні. Таму і задача такіх канферэнцый выпрацаваць сумесныя крокі ў іх гарманізацыі. В союзном государстве вопросы гармонизации законодательства в сфере труда и в том числе в сфере охраны труда практически решены. Уже неоднократно президенты и Александр Григорьевич Лукашенко, и Владимир Владимирович Путин говорили, что граждане союзного государства не ощущают себя иностранцами на территории другой страны. И это действительно так. У нас принято очень много параллельных нормативных законодательных актов, которые регламентируют и регулируют и процессы трудоустройства, и обеспечивают равные условия труда. У нас приняты нормативные документы, которые обеспечивают признание в Беларуси и в России, взаимное признание документов о всех видах образования, начиная от среднего и заканчивая высшим образованием. Сустрэча прайшла ў санаторыі Белая вежа, якая належыць Міністэрству працы і сацыяльнай абароны Беларусі. Такіх устаноў у краіне 4, а адпачываюць у іх як жыхары рэспублікі, так і госці з Расіі. Тут жа была арганізавана выстава спецыяльнага абсталявання і адзення для бяспечнай працы ў розных галінах. Што тычыцца Брэсцкай вобласці, то арганізатары абралі яе для правядзення сумеснай канферэнцыі не выпадкова. Са слоў прадстаўнікоў абласной выканаўчай улады, у нас пытанням аховы працы на розных прадпрыемствах і установах надаецца пільная ўвага, хаця часам узнікаюць і пэўныя пытанні, над якімі неабходна яшчэ працаваць. Эта работа, я надеюсь, и мы это покажем, поставлена на системную основу. Есть, конечно, нюансы. Мы об этом тоже знаем, что прошлый год, допустим, для Брестской области в этом направлении был не очень успешный, было достаточно много и производственных травм. Но главная задача сделать правильные выводы и, в общем-то, показаны результаты за вот этот год, что, в принципе, эту ситуацию мы взяли под контроль. Но главное, это, конечно, человеческий фактор, это прежде всего, наверное, система в работе, то, что у нас есть. Акрамя сумесных пасяджэнняў, удзельнікі канферэнцыі наведаюць шэраг прамысловых прадпрыемстваў у абласным цэнтры. Сярод іх адкрытыя акцыянерныя таварыствы «Брэстгазапарат» і «Белалка». Юрий Печур, Юрий Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».